Сам выставачны праект прысвечаны пахавальнай абраднасці на беларускай зямлі, пачынаючы з позняга неаліта і заканчваючы 12 стагоддзем. Ідэя яго заключаецца ў тым, што кожны месяц супрацоўнікі музея будуць аднаўляць экспазіцыю. Так атрымаецца 12 маленькіх выставачных праектаў, якія аб'яднае адзін вялікі. У нас ідэя суаднесці адзін комплекс адным месяцам, выстаўляць пахаванні ўжо больш позней па іншых абрадах, каб адлюстраваць вось гэту зменнасць такой кансерватыўнай рэчы, як пахаванне. Пахавальныя традыцыі, яны у настолькі закансерваваная рэч, што сапраўды вывучаючы іх можна адлюстраваць не толькі духоўнае жыццё грамадства, але і як яны жылі, як увогуле уяўлялі сябе ў часе і прасторы. На гэты месяц у якасці экспанатаў гістарычны музей паказвае больш за 10 рэчаў другой паловы 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Знаходкі археолагаў, што прадстаўлены ў зале, былі знойдзены падчас раскопак студэнтаў БДУ на паселішчы Дразды-12. Менавіта яны і распачалі маштабны цыкл, а самі рэчы належалі тагачаснаму мужчыне 35 гадоў. Таму час ад часу, калі няма косных астанкаў чалавека і нельга зрабіць антропалагічны аналіз і выявіць, хто гэта быў мужчына і жанчына, археолагі карыстаюцца метадам аналогій. У пэўнай ступені па рэчам менавіта вызначаюць, хто гэта быў, пахаваны мужчына ці жанчына. Падчас будучых экспазіцый будуць прадстаўлены матэрыялы, якія захоўваюцца ў фондах Нацыянальнага гістарычнага музея, а таксама прадстаўленых Інстытутам гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук і вучэбнай лабараторыі гістарычнага факультэта БДУ. У музейных экспазіцый часцей за ўсё пахаванні яны дробяцца, то бок выстаўляюцца нейкія самыя адметныя прадметы, якія былі выяўлены. Мы стараемся зрабіць так, каб усе пахаванні, усе рэчы, якія былі ў ім выяўлены, былі выстаўлены. Наведаць выставу і ўбачыць артефакты, даведацца пра жыццё нашых продкаў можна штодня да 15 лютага ў Нацыянальным гістарычным музеі.